Тэрмін палітычныя тэхналогіі практычна не выкарыстоўваецца на захадзе. Што цікава, сам тэрмін палітычнай тэхналогіі з'явіўся на прасторы былога СССР у 90-е гады, хаця у асноўным тэхнікі і тэхналогіі былі запазычаныя на той час захаду. Дакладна невядома, хто з'яўляецца аўтарам тэрміну палітычныя тэхналогіі, і некалькі людзей прэтэндуюць на тое, што менавіта яны яго вынайшлі ў свой час, у тым ліку, здаецца, і дастаткова вядомы расійскі паліттэхнолог Глеб Паўлоўскі. Што такое палітычныя тэхналогіі? Палітычныя тэхналогіі – гэта такая сукупнасць сродкаў і метадаў дзеяння пэўных захадаў у палітычнай сітуацыі, прычым незалежна, хто імі карыстаецца. Гэта такі алгарытм, які дазваляе дасягнуць вынікаў жаданых для нас у пэўнай палітычнай сітуацыі. Галоўнае, што палітычныя тэхналогіі уяўляюцца як нешта універсальнае. Гэта значыць, што яны існуюць як такая пэўная паслядоўнасць, алгарытм дзеянняў, і яны дазваляюць пры іх выкарыстанні дабівацца жаданых нам эфектаў. Гэта такая магія палітычнага дзеяння, гэта такая магія таго, што нібыта праз вось гэтыя спецыфічныя палітычныя тэхналогіі, палітычную веду мы можам альбо правесці кандыдата у парламент, што звычайна асацыюецца з электаральнымі тэхналогіямі, альбо дасягнуць жаданага нам стану грамадскай апініі, альбо зрабіць нелаяльныя групы грамадства, якія супраціўляюцца рэалізацыі пэўнай палітыкі, зменаў палітыкі, лаяльнымі да гэтай палітыкі і такім чынам дамагчыся магчымасці нейкіх зменаў, якія раней былі немагчымыя. Фігура палітычнага тэхнолага не адразу з'яўляецца на палітычнай арэне і палітычнай сцэне. У першым пакаленні палітычных тэхналогіяў сам палітык граў галоўную ролю. Менавіта ён ствараў каманды, менавіта ён быў ініцыятарам пэўных зменаў і праграмаў, ён быў галоўнай дзеячай асобай. У другім пакаленні палітычных тэхналогіяў ужо з'яўляюцца спецыяльна падрыхтаваныя людзі, якія ведаюць, як дасягнуць жаданых вынікаў. Гэтыя людзі называюцца палітычнымі тэхнолагамі. Яны ствараюць каманды, і яны абяцаюць для палітыка жаданы вынік. Яны ствараюць яму імідж, яны ствараюць яму праграму, яны распісваюць яму паслядоўнасць дзеянняў у тых сітуацыях, якія для яго патрэбныя. Палітычны кансультант – гэта той, хто прыносіць для палітыка набор сродкаў палітычнай дзейнасці. І другое пакаленне палітычных тэхналогіяў развіваецца на постсавецкай прасторы ўжо у сярэдзіне 90-х гадоў, пасля вельмі кароткага перыяда, калі вось першае пакаленне палітычных тэхналогіяў яшчэ было магчыма, калі самі кандыдаты на выбары, самі палітыкі былі галоўнымі дзеючымі асобамі, то з прыходам у палітыку вялікіх грошаў, з прыходам інвестыцыяў у палітычную дзейнасць, з разуменнем вялікім бізнесам таго, што праз палітыку можна дасягаць рэалізацыі пэўных сваіх інтарэсаў, сітуацыя змяняецца, і у палітыцы пачынаюць дзейнічаць наймальныя каманды палітычных тэхнолагаў, якія працуюць з пэўнымі кандыдатамі. У другім пакаленні палітычных тэхналогіяў галоўнымі фігурамі палітычных кампаніяў з'яўляецца палітычны тэхнолаг і спонсар, які наймае каманду палітычных тэхнолагаў дзеля раскруткі нейкага палітыка. Паколькі у дэмакратыях і нават у квазідэмакратыях электаральныя працэсы з'яўляюцца вельмі важнымі для існавання гэтых сістэмаў, то палітычныя тэхналогіі вельмі моцна накіраваныя на арганізацыю палітычнага працэса. І развіццё паліттэхналогіяў другога пакалення спарадзіла вельмі шматлікія тэхналогіі палітычнага ўплыва, каб дасягнуць жаданага выніку на выбарчай кампаніі падчас галасавання. Падчас выбараў выкарыстоўваецца даволі шмат розных палітычных тэхналогіяў.
Ёсць нават такія спісы палітычных тэхналогіяў, якія ажыццяўляюцца падчас выбараў. І іх можна налічыць дастаткова шмат, я назову толькі некаторыя з іх. Першае – гэта пакватэрны абход выбаршчыкаў. У гэтай тэхналогіі ўсё арганізавана так, каб кандыдат літаральна кожнаму са сваіх выбаршчыкаў паціснуў руку, спадабаўся яму. І гэта дастаткова эфектыўная тэхналогія, яна працуе, але яна патрабуе шмат высілкаў ад самога кандыдата і ягонай каманды. Іншая палітычная тэхналогія, якая таксама працуе дастаткова эфектыўна, гэта так званыя балконкі. Гэта калі у звычайных грамадзянаў, у выбаршчыкаў на пэўнай акрузе літаральна арендуюцца іхнія балконы, яны вывешваюць нейкую наглядную агітацыю за альбо супраць таго ці іншага кандыдата. Гэта вельмі распаўсюджаная з'ява, напрыклад, у Злучаных Штатах Амерыкі, дзе падчас выбараў уся краіна распісаная ў розныя сцягі і розныя колеры у адпаведнасці з тым, за якога кандыдата арганізаваная кампанія і якога кандыдата падтрымлівае той ці іншы выбаршчык. Наступная палітычная тэхналогія ўжо менш такая лагодная і выкарыстоўваюцца не толькі такія белыя тэхналогіі, але якіх называюць чорныя тэхналогіі, звязаныя з дыскрэдытацыяй апанента і стварэннем негатыўнага іміджу свайго суперніка. Гэта запуск розных фейкаў, несапраўднай інфармацыі пра кандыдата. Акрамя гэтага часам выкарыстоўваюцца іншыя брудныя тэхналогіі. Адзін з іх называецца самастрэл. Ёсць такія кандыдаты, да якіх не прыліпае ніякі бруд, які маюць такую добрую рэпутацыю, што вельмі складана ачарніць яе праз нейкія фейкі ці сумхі. Тады у гэтай сітуацыі выкарыстоўваецца накіраваная на самога сябе нейкая негатыўная інфармацыя з такой ідэяй, што выбарцы ўспрымуць гэтую інфармацыю супраць нашага кандыдата як негатыўную кампанію, якую вядзе наш супернік. І такім чынам можна злавіць нашага суперніка за руку за выкарыстаннем гэтых чорных брудных тэхналогіяў і сапсаваць яму рэпутацыю. Яшчэ адным паліттэхналагічным метадам з'яўляецца выкарыстанне адлюстравання. Гэта такая тэхніка, калі мы імітуем прадукцыю нашага суперніка і выпускаем свае ўлёткі як бы пад выглядам той прадукцыі, якую выпускае наш супернік. Натуральна, што ў гэтай сітуацыі мы можам напісаць туды што заўгодна і, што цікава, гэтыя рэчы выкарыстоўваліся і падчас беларускіх апошніх выбараў, дзе супраць зялёных вялася нібыта агітацыя за іх, але з дастаткова бруднымі сэнсамі, якія закладаліся у гэтыя ўлёткі. Таксама з такой сумнеўнай з этычнага боку тэхналогіі з'яўляецца выкарыстанне аднафамільца кандыдата. Каб расцярушыць, разбіць электарат нашага суперніка на дробныя кавалкі, і паколькі выбарцы звычайна вельмі дрэнна арыентуюцца у тых, хто гэтыя кандыдаты ёсць, і часам проста прыходзяць на выбарчыя участкі, і там непасрэдна на выбарчым участку яны вырашаюць, за каго яны будуць галасаваць, то іх збівае наяўнасць некалькіх аднолькавых прозвішчаў, і яны аўтаматычна галасуюць не за таго кандыдата, за якога б хацелі аддаць свой голас. З больш этычна карэктных палітычных тэхналогіяў можна назваць такія рэчы, як фармуючае апытанне грамадскай апініі. І праз гэтае апытанне ўкідваецца інфармацыя, якая ўплывае на то, як і за каго будуць галасаваць гэтыя выбаршчыкі. Таксама выкарыстоўваецца тэхніка стварэння парадку дня.
калі на мясцовым тэлеканале альбо ў мясцовай газеце вядзецца пэўная рубрыка, якая стварае пэўны парадак дня, які выгодны для нашага кандыдата. Калі дабіцца дастатковай папулярнасці гэтай перадачы, то праз яе можна ўплываць на настрой выбаршчыкаў пэўнай акругі. У структуру палітычных тэхналогіяў таксама пранікаюць і сучасныя тэхналогіі тэхнічнага парадку, і адным з такіх тэхналогіяў сёння з'яўляюцца рабатызаваныя званкі выбаршчыкаў. Абзвон выбаршчыкаў у прынцыпе дастаткова часта выкарыстоўваемая тэхналогія, напрыклад, падчас фармуючага апытання яна таксама можа выкарыстоўвацца, але зараз размову з выбаршчыкамі можа весці аўтамат. Гэта дастаткова развітыя аўтаматы, якія выкарыстоўваюць штучны інтэлект, і яны могуць рэагаваць на тое, што кажа выбаршчык, і ў адпаведнасці з тым, што ён адказвае, змяняць стратэгію сваіх паводзінаў. Натуральна, што такія аўтаматызаваныя сістэмы могуць абтэлефанаваць значна большую колькасць выбаршчыкаў і паўплываць на іх меркаванне, за каго яны імкнуцца прагаласаваць на выбарах. На нашай постсавецкай прасторы, акрамя паліттэхналогіяў другога пакалення, з'явіліся і паліттэхналогіі трэцяга пакалення. Гэта было звязана з тым, што у шмат якіх краінах устанавіліся аўтарытарныя палітычныя рэжымы. Аўтарытарныя палітычныя рэжымы яны імкнуцца да поўнага кантролю палітычнага працэсу. Яны не прызнаюць наяўнасці альтэрнатыўнага суб'екта, і фактычна іхняя мэта заключаецца ў тым, каб элімінаваць канкурэнтную палітыку. Падчас выбараў мы маем магчымасць назіраць на беларускім прыкладзе шмат з такіх палітычна-тэхналагічных захадаў. Можна ўзгадаць маніпуляванне падчас галасавання і падліку галасоў, калі фактычна выбарчыя камісіі могуць не падлічваць рэальную колькасць галасоў, а наўпрост фальсіфікаваць пратаколы галасавання. З больш тонкіх, скажем так, маніпулятыўных метадаў могуць выкарыстоўвацца ўкіды бюлетэняў альбо так званыя каруселі, калі выбаршчыкаў, спецыяльна падрыхтаваных выбаршчыкаў прывозяць на выбарчыя участкі, і яны галасуюць за таго кандыдата, якога ім сказалі. Шырока выкарыстоўваецца тое, што называецца адміністратыўным рэсурсам, калі людзей, якія ў той ці іншай ступені залежаць ад мясцовай улады, ад дзяржаўных прадпрыемстваў, якія кантралююцца уладамі, выкарыстоўваюць для выбараў. Усім вядомыя прыклады таго, што, напрыклад, усіх студэнтаў у Беларусі проста прымушаюць ісці галасаваць на выбарчыя ўчасткі, каб зрабіць яўку выбаршчыкаў. Тое самае адбываецца і на дзяржаўных прадпрыемствах, і гэта кантралюецца. Вось гэта тыповыя прыклады выкарыстання адміністратыўнага рэсурсу. Але такія падыходы, такая маніпуляцыя выбарамі, яна раней ці пазней становіцца вельмі відавочнай. І выбаршчыкі, яны страчваюць жаданне ўдзельнічаць у сімуляцыі палітычнага працэса. Яны разумеюць, што іхнія галасы не падлічваюцца, і разумеюць тое, што іх галасаванне па вялікім рахунку не ўплывае на то, хто будзе абраны. І гэта дэматывуе людзей да прыняцця рашэння пра ўдзел у выбарах, і пачынаецца распаўсюджвацца адмова ад выбараў, такі абсэнтэізм, і не адбываецца неабходнай для аўтарытарных палітычных рэжымаў мабілізацыі выбарцаў. А гэта неабходна, бо выбары – гэта сродак легітымацыі гэтых аўтарытарных рэжымаў. Яны мусяць адбывацца. Тады выкарыстоўваецца такі захад праз стварэнне фіктыўнай альтэрнатывы, фіктыўнай канкурэнцыі на палітычнай сцэне. І вось выводзіцца на першы план нібыта альтэрнатыўны кандыдат, але такі, што ён
ну не тое, каб падыгрывае гэтаму рэжыму, але за кошт наяўнасці гэтага кандыдата ствараецца нібыта канкурэнтнасць палітычнай сістэмы. І гэта мабілізуе выбарцаў прыйсці і прагаласаваць, бо ў іх з'яўляецца надзея, што ўрэшце рэшт у гэтым час штосьці зменіцца. З такіх фіктыўных альтэрнатыўных кандыдатаў, якіх выкарыстоўвалі падчас выбараў як у Беларусі, так і у расійскіх выбарах мы можам назваць, напрыклад, Прохарова, альбо зараз гэта відавочны прыклад з Ксеніяй Сабчак, якая вельмі бяспечны кандыдат для Пуціна. Яна кажа вельмі яскравыя рэчы, яе дзейнасць шырока асвятляецца ў сродках масавай інфармацыі, але яна мае такі негатыўны рэйтынг, што ніякіх шансаў паўплываць на нейкія рэальныя задачы падчас выбараў яна не мае. Але паколькі гэтая эфектыўная альтэрнатыва ствараецца, то месца ўжо занятае, і рэальная альтэрнатыва не можа з'явіцца. І ў гэтым сутнасць выкарыстання вось гэтых як бы альтэрнатыўных кандыдатаў падчас выбарчых кампаніяў альбо ў больш працяглы перыяд існавання неабходнай палітычнай мабілізацыі.